Вітаю, сябры! З вамі Марыянна. Сёння хачу паказаць вам свае сціплыя ўпрыгожванні на снежань 25 году, на Christmas. Ну і крыху на Новый год, это как бы супадае. Але ў студзені я планую ўсё ж такі пасля Нового года, ну, крыху змяніць упрыгожванні. А зараз давайте паглядзім. Спачатку пры святле пакажу, як глядзяцца мае ўпрыгожванні. Ну, конечно, мне Олег дапамагаў упрыгожыць, асабліва ліхтарыкі навешваць на вокны, конечно, і на сцены. Вось, а астатняе ўжо я сама таксама і выразала, і упрыгожвала. Вось глянем, это 25 год. Ну і пачнем з маёй вось сценачкі, як заўсёды, з майго працоўнага месца. Вось такі ў мяне сёлета упрыгожванні. Это уже крысмасаўскія. І ведаеце, я вось у гэтым годзе как бы прокручиваю весь год по сезонах, по паравіна году, по месяцах нават. І у мяне гэта будуць, ну, так скажем, шматгадовыя упрыгожванні. Я іх складываю, папачкі потым, і на наступны год уже нічога такого, можа, штосьці дадам, але как бы буду выкарыстоўваць гэтыя же, таму што это і грошыкі я потратила, і намаганні по выразанню, да і ўвогуле они просто прыгожыя. Значит, што мы бачым у гэтым годзе? Конечно, мы бачым ялінку. И я, конечно, колеры соблюдаю. Мне так хочется, каб были колеры. Основные колеры Крисмаса — это белый, чырвоны и зялёны. Такие ялінкавый, ялінкавая, как сказать, колер, да? Фарба, чуть не сказала. Вось і у меня вось такое бело, чырвона-белых и зеленых тонах. Значит, ялінка. Конечно, як же нам без Санты обойтись? И, конечно, Рудольф. The Red-Nosed Reindeer, северный олень з чырвоным носам, які імчыцца да ялінкі і да дзяцей, да Санты. І вось там яшчэ адзін такі, ён фас, тут фас, тут профіль. Анфас. Конечно, у мяне шмат Christmas stockings, сапожках этих. Вось, они ёсць і больш маленькія, і больш вялікія. А галоўнае, яны ўсе розныя практычна. Вот, калі прыглядзецца, яны розныя. Я іх так спецыяльна падбірала. Конечно, асноўныя такія колеры, ой, кветкі крысмасаўскія, пуэнсетыя, это пуэнсета. И, конечно, mistletoe. Как там он по-российски правильно перекладается? Конечно, эти банты и звоночки, звоночки. Jingle bells, да? И, конечно, яшчэ вось по-великобритански один из символов, галоўных сімвалаў Крысмаса — это Christmas crackers. По-нашему это хлопушки. Просто таки-напросто такие. Вось яны ў мяне рознакаляровыя. І так вот прыгожа глядзіцца моя стеночка в 25-м годзе. Ну, на Крысмас то будзе, я думаю, заўсёды так. Далей маё працоўнае месца. Яно ўсё у агеньчыках, у ліхтарыках, і гэта мне вельмі падабаецца, асабліва мерцающие. І вось такі, глядзіце, якія цудоўныя канёчкі ў мяне вісяць тут. Ай, ай, ай. Такі прыгожыя. Вось так выглядае маё працоўнае месца. А яшчэ сёлета Олежка схадзіў на кафедральную плошчу ў Вільнюсе, і там раздавалі ялінкі, і можна было набыць галінкі еловыя, галіны. Ён дзве галінкі прынес, вось это больш вялікая і паменьше. И там за моим таким столиком мы их поставили у шклянкі с водой. И у нас есть зорачка. Гляньте, какая зорачка упрыгожвае верхушечку. І вось такая вот гэтай галінкі мы, гэта жывая у нас ялінка. І мне вельмі падабаецца, спецыяльна падабрала і маленькія, і лёгкія упрыгожванні, і шарики, і шишечки, і вот Christmas stockings, эти сапожки. А Олежка вельмі любіць вешаць цукеркі. І он і для дзяцей, для унукаў вешал. І потым яны шукалі гэтыя цукеркі і за гэты перыяд Christmas season съедали. Потым знаходзілі, съедали. Зараз мы іх крыху едим. А под ялінкай гэтай стаяць у меня і грыбочак вырас, і вось пуэнзеткі такія вось. І тут такие вот Б, Ч, Б. Да, серебристые, але это таксама белые. Ось такие у меня прыгожванні. І нават ёсць ароматизатор такі. Ось такую палочку оставлю, але зараз уже так мне уже поднадоело, я уже его отключила крыху. Ну і далей у нас таксама ёсць ніша. Як, ну, как сказать, по периметру якой у нас ідуць ліхтарыкі. Ось. Бачыце? Ліхтарыкі. Глядзім далей. На супрацьлеглым баку у нас таксама ось мы павесілі ліхтарыкі, якія мерцаюць, міргаюць. І яны упрыгожваюць нам дзвер у іншы пакой. А вось тут вісіць такая ялінка класная, драўляная. Яна са званочкамі і рухаецца. Ось. Бачыце, як прыгожа. Ну і, конечно, вось мішура. А яна таксама БЧБ. Ось зорачка наша чырвоная. Вот этот самый Candy Cane. Это Санта Клаус ходит, опирается, наверное, на эту cane. Тут у нас зорачка светится. Ну, а далей у нас ідзе такая уже штучная ялінка, якую я набыла уже 3 гады таму. І кожны год я яе ставлю. Крыху она вот тут вот верхушечка уже наклонилась, да? Ось, вот глядите. Ой, я ее качнула, и все шатается. Это адразу такая зажигается, и она міргае рознакаляровымі. Але я на яе вешаю, у меня столько цацак, я не могу стоять. Ну, глядите, и ось этот паветраны шар с этим Санта-Клаус. Там у нас лисичка. Мягкие, я вот покупала мягкие у мінулым годзе у Икее. Вот, бачыце, какие она. И ось такие у нас чырвоныя ранеточки, яблочки. Это у гэтым годзе она была. И candy canes такие. И бусики вот. Это бусы навесили, стали в хоровод. И весело, весело сустрэнем Новый год. Ось, и грибочки, и шарики, и ой, рукавичка якая, и грибочки знов. И тут у нас еще живет, это, вавёрочка, вавёрка. И такой вот леденец, этот чупа-чупс, да? И snowman, снеговичок. И вот тут Дед Морозик висит. А что еще тут? А, и шишечки. Да вот в этом годе додала. Там это еще. Что, кто еще тут? Ой, тут есть еще где-то жывёлінка. А, вот, оленчик вот. Кто это? Где-то еще жывёлінка. А, Gingerbread Man есть. Gingerbread Man. А, ну, карацей, а гэтая ялінка упрыгожана мною з вялікай любоўю, да. Да святаў гэтых, да гэтага перыяда і да просто да з любовю да упрыгожвання. Ну, а под ялінкай, як водзіцца, у нас ёсць і Санта, такі класны, это же вельмі цікавы. Он такі класны. І Snowman, снегавічок. І вось такая, повернися, Снегурочка классная. Это все уже тутошнее, набытое у Вільнюсе. Вось такая ялінка. Она вось так глядится у нас. Вот. А тут наш такая цветочек, так, и по нему тоже струятся такие ледяные, такие ледяные сосульки. Тут у нас еще висят шишечки с колокольчиками. Так. Еще висит такий стаканчик у нас, бокальчик, фужерчик. Ну, некуда вешать уже. И вот такий совенок. Глядите. Ай, куда ты упал? Куда ты? Куда ты? Глядите, який. Ай, какой голёсенький. В Максиме его набыла великой. Ось, даже лямпа у нас задействована. Ну и, конечно, наши вагінчыкі. Яны ўсе упрыгожаны таксама вось ліхтарыкамі. Яшчэ на вакенчыке ёсць хо-хо-хо Дед Морозик наклеенный. Мои сердечки стоят любимые. Ось, стяжки тут у нас стоять. І ось так. Ось так выглядае. І зараз я выключу святло і паглядзім, як гэта ўсё глядзіцца у цемры больш-менш. Ну, вось як глядзіцца. Як глядзіцца ўсё. Такой пакойчык, калі вот так приглушить свет, увогуле выключыць. І яно вельмі-вельмі прыгожа глядзіцца. Асабліва вот эти вот, конечно, лямпочки, які мерцаюць і создаюць такі утульнасць, такой красотень. Асабліва вот мерцающие мне падабаюцца. Акенчык глядзіцца. І з вуліцы он глядзіцца вельмі прыгожа. A sprig of mistletoe and the sound of your laughter as you fly above the snow. У іншым пакоі у нас таксама на вакне. Что-то они тут так мелькают. Не ведаю, чаму они так. На камеры просто это такое. Ось моё другое сердечко горить. Тут стоять такие пуансетты мои, таксама упрыгожваюць. Ось наклеен Candy Cane і ялінка наклеена. Ось. І таксама такі от прыгожыя лямпочки. Глядзіце, як оно так мерцае. Это цудоўна. Ну, тут у нас уже подаренный нам календар на 20, які? А, это пятый еще. А, у нас, да, это вот уже все не актуально был подаренный. У нас тут мишура крыху. На гэтым баку. І крыху тут наша карціначка таксама упрыгожана мішурой. І яшчэ ў бабусі вісіць такі класны сапажок. Ну і крыху на кухні пакажу. Вось такі вісіць таксама Christmas stocking сапожок. Вось тут у нас ялінка, я ўжо яе паказвала. Она такая классная, у нее такая верхушечка, зорачка. И потым драўляная, легкая, на ёй розныя такія вось, как бы, зробленыя упрыгожванні. Да вообще цудоўная ялінка. І ў мінулым ці пазамінулым годзе набыла знічачка. Вось тут свежыя такія галінкі стаяць, еловыя, так, ялінкавыя. І там у нас таксама пунзеты эти. Вось кветкі, вот эта кветка БЧБ. И это таксама крысмасаўскія такие листики, они такие блескучие, такие прыгожыя. Ну, глядзіце, они такие специально покрытые. Ну и там у нас еще есть такой агеньчык. Зорачка таксама гарыць. Але на ёй яшчэ іншая гірлянда. І калі я вось выключу святло, ну вось так атрымоўваецца, у нас таксама тут ёсць штосьці такое светится. І тут светится упрыгожана. І вось тут. А з кухні у нас таксама ёсць акенчык. І вы бачыце сквозь жалюзі, што там таксама свеціцца. А для гэтага мне трэба выйсці туды і паказаць вам з балкону, як там акенчык упрыгожан, і таксама ёсць такія упрыгожанні. Вось гэты акенчык звонку. Я выйшла на балкон, і таксама так міргаюць. Это только і ў камеры, насамрэч так не міргаюць. І вось тут я усталявала ялінку. Зараз мы яе падсвецім крыху, вот покажу. Такая яліначка у мяне. Вось. І тут вот такая верхушечка, і тут шарики. Вось. Глядзіце. А тут у нас это Олежкин ровер стоит на зиму, глядите, под колесики. Мы про него таксама клапоцімся. Под колесики у нас подстилочки от морозов и сам накрытый такие конь. Ну і вось у меня тут на стеночке таксама яшчэ захоўваецца Крысмас. Але ўжо неўзабаве мы заменім на студзень. І такі вяночак вісіць, і там у нас сапожкі. Ну, вось так. Такі вот прыгожанні. Вось так. A sprig of mistletoe and the sound of your laughter as you fly above the snow. Ну што, сябры, спадзяюся, вам спадабаліся мае сціплыя, але хоць якія-небудзь, да, упрыгожванні на Крысмас і на Новы год. Я ў свае амаль 67 гадоў не ленюся і кожны год штосьці дакупаю, калі пабачу штосьці вельмі цікавенькае, прыгоженькае і арыгінальненькае. І потым не ленюся это все упрыгожваць, вешаць. Это таксама займае і час, і намаганні какие-то. Так что, ну, я пакуль ёсць такое жаданне, калі ну, знікне ўжо гэтае такое жаданне упрыгожваць, ну, траціць свае сілы, энергію, тады я, можа, спынюся. Але спадзяюся, што ўсё ж такі і у вас такое жаданне будзе як мага дольш быць і ў гэты перыяд упрыгожыць свае кватэры. дамы. Мы нават з Алежкай на лецішча, ой, так апошнія гады асабліва, калі мы ўжо шмат гадоў ездзілі сустракаць Новы год на лецішчы из-за нашай сабачкі таксачкі, якая вельмі пужалася этих петардаў, взрываў. І мы ўжо, ой, можа, гадоў 15 мы уезжали с города на лецішча. Там только где-то в отдалении какие-то люди, может, святкавалі, они пачыналі взрывать у 12 гадзіну, и так паўгадзіны, хвілін 40 там штосьці выстрелят свои запасы, и тишина. Мы там ездили, сустракалі Новый год, ночевали 2 ночи, звычайна. А Олежка протапливал печку, мы запасались продуктами, он согревал дом, и мы потом камин топили. Ой, такая вообще, выходили погулять. Я нават записывала там песни в новогоднюю ночь, асабліва в 20-м годе. «Крепитесь, люди, скоро лето. К вам наше лето обязательно придет». Или к нам наше лето. Вось, так что глядзіце на моем першым канале, прокрутите вниз, ну, зимние песни в плейлисте можно знайсці. Это была самая первая песня, якую я записала наўпрост у новогоднюю ночь с 19 на 20 год, уже наступил 20 год, и я вышла на такое патио и записала гэтую песню. Пальцы замерзли, памятаю, гитару нажимать, але я мужна протерпела, записала, и эта песня есть на канале. Столькі ўспамінаў. Так вось, апошнія гады потым мы кожны год падкупалі гірлянды эти, і асабліва тыя, якія на вуліцы можна павесіць. І мы ўжо ўпрыгожылі і вось гэта паціо, там аганёчкі бачна у гэтай песні. І понад крышей дома там вось так навешвалі. И наш домик гляделся, як вот эти коттеджи ангельские, калі вот ёсць картинки, паштоўкі, где выглядаюць дамы, коттеджи, покрытые снежком и у лямпочках. И у нас амаль так выглядаў наш домик на лецішча. Ой, мне просто я так сумую, так, такі быў час шчаслівы. І шмат новых гадоў мы там сустрэлі з нашай Тэсечкай, якая пражыла з намі 16 гадоў. Вось такія справы. Так што яшчэ раз вас Merry Christmas і Happy New 2026 year. Ну, а далей будзем упрыгожваць на іншыя святы. З вамі была Маріанна, вялікі дзякуй і пакуль, да сустрэчы.